Прывітанне, шаноўнае гаспадарства. З вами Кастусь. Жыве Беларусь, слава Украіне. Маю добрыя навіны. Толькі што мы паспяхова завершылі яшчэ одну аперацыю па падтрымке Збройных сілаў Украіны. Мы разам з вами сабралі сродкі, набылі і перадалі снайперам партыю снайперскіх патронаў Хорнадзі калібра 338 лапова Магнум. Агульнай колькасцю было набыта 360 такіх патронаў, агульнай вартасцю амаль што 2000 еўра. На фото вы бачыце 320 патронаў, а 40 гэта два пакункі на момант стварэння фото былі ўжо ў працы. Хачу шчыра падзякаваць усім, хто прымаў удзел у гэтай аперацыі, усім, хто дапамагаў фінансава, тым, хто дапамагаў набываць і перадаваць гэтыя патроны хлопцам. Мы зноў зрабілі вельмі важную справу. Мы зноў трошачкі наблізілі нашу агульную перамогу. А перамога будзе, я даведваўся. І дзякуючы нашай з вами працы, пагалоўе рашысцкіх акупантаў на украінскім Донбасе будзе зменшвацца. Верце ў ЗСУ, падтрымлівайце ЗСУ. На жаль, вайна яшчэ не скончылася, і маскоўскія акупанты убірацца назад пакуль што не спяшаюцца. Таму і мы працуем далей. На дадзены момант актуальная патрэба ў яшчэ адным квадракоптере DJI Mavic 2 Zoom, а таксама два біноклі. Усе рэквізіты ў апісанні пад гэтым відэа, а таксама ў апісанні да канала. Далучайцеся, давайце і далей разам падтрымліваць Збройныя сілы Украіны. Бо сіла у еднасці. Працуем. З вами Кастусь. Слава Украіне. Жыве Беларусь.